Добрый вечер, сябры. Працягваем нашу працу у жывым эфіры Белсату, аналітычная праграма «Размова». З вами ведоцца Віталь Цыганкоў. Александр Лукашенко даўно і неаднойчы абяцаў пра транзіт улады, які мусіў адбыцца пасля канстытуцыйнага рэферэндуму, што нібыта будзе прызначаны на люты. Афіцыйная канстытуцыйная камісія падрыхтавала тэкст новага асноўнага закону, прадставіла яго 31 жніўня і далей маўчання. Вось ужо некалькі тыдняў. Больш за тое, апошнім часам у выказаных Лукашэнкі гучаць ноткі, што цяперашняя канстытуцыя не такая кепская, няма пільнай патрэбы ўжо нешта мяняць і гэтак далей. Ці магчымы варыянт, што Лукашенко ввогуле адмовіцца ад сваіх публічных абяцанняў і скасуе любую форму транзіту ўлады? Пра гэта ды іншае пагаворым сёння з нашым госцем. Гэта аналітык Беларускага інстытуту стратэгічных даследаванняў Вадзім Мажэйка. Вадзім, добрый вечар. Прывітанне. Вадзім, ну вот такім чынам, ці лічыце вы, аналізуючы заявы Лукашэнкі апошнія тыдні, ці лічыце вы верагодным, што ён проста забудзе пра все гэтыя свае абяцанні, грамагласныя пра то, што будзе новы рэферэндум, новая канстытуцыя, прызначаная апошні раз на люты, хаця гэта дата пераносіцца, і проста забудзе пра всялякі транзіт улады? Ну, Лукашенко, конечно, шмат разоў дэманстраваў сваю здольнасць лёгка мяняць свае словы і ўжо дакладна не выконваць абяцанні. Але, тым не менее, я не думаю, што зусім ужо не будзе зменаў у канстытуцыі, зусім не будзе рэферэндума. Зрэшты, таму, што, калі глядзець на навучную гісторыю незалежнай Беларусі, то Лукашенко заўсёды з задавальненнем карыстаўся рэферэндумам як механізмам некага вырашэння пэўнага палітычнага крызіса. І фактычна за дапамогай электаральнай машыны Ермошынай так ці іначай дасягала сваіх мэтаў. Таму, мне здаецца, для Лукашэнкі сам фармат зменаў канстытуцыю і рэферэндума гэта досыць зручная мадэль. Але праблема ў тым, што вось так гучна абвесціўшы пра змену канстытуцыю ў 2020 годзе, хоць Лукашенко і раней пра гэта казаў, але вось гэтыя дыскусіі зараз актывізаваліся, вядома, не таму, што ён асабіста планаваў вось літаральна там праз некалькі дзён пасля выбараў пра гэта пачаць казаць. Не, яго да гэтага прымусілі абставіны, і ён быў вымушаны пра гэта казаць. Таму, адпаведна, гэта прагучала у выніку, пачалося працэс крыху заўчасна для Лукашэнкі, і зараз праблема не ў тым, што ён не хоча мяняць канстытуцыю ці праводзіць рэферэндум. А праблема ў тым, што ў яго няма уяўлення, а зрэшты, як гэта мусіць выглядаць, які мусіць быць кантраляваны транзіт, як гэта трэба аформіць, каб Лукашенко быццам бы сышоў, але разам з тым і не сыходзіў і захаваў сваю ўладу. І паколькі добрага адказу на гэта пытанне няма, то Лукашенко і цягне час. Вы лічыце, што ён менавіта сумнеецца наконт самой формы, ці яму канчаткова сысці, ці яму выбраць такі умоўна казахстанскі варыянт Назарбаева, калі ён застаецца збоку, але пры гэтым пакідае дастаткова шмат магчымасцяў для ўплыву і для мадарацыі, для вырашэння галоўных пытанняў? Я ўвогуле не думаю, што Лукашенко сабе уяўляе магчымасць проста сысці ў нікуды канчаткова і аніяк не кантраляваць беларускую палітычную сістэму. Марку, ведаеце, калі ўжо Лукашенко называлі там раней бацькай, потым дзедам, а калі ўжо працягваць такую мадэль, то гэта ж сапраўды такое патрыархальнае уяўленне пра то, што нават там, калі я там умоўна стары дзед, там ужо дзеці падраслі, і трэба там нешта мяняць відавочна, але гэта ж не значыць, што не будзе ўплыву ўвогуле. Не, заўсёды застаецца не проста жаданне кантраляваць сітуацыю, а некае такое разуменне, што а як можа быць іначай, якой іначай можа быць Беларусь, калі вось я Лукашенко яе не кантралюе. І з-за гэтага варыянт, он ўсё роўна шукае варыянт, як так ці іначай сістэму кантраляваць, але тут выглядае так, што проста няма ідэальнай мадэлі. Няма некага такога рэцэпта, які б можна было вынайсці, які б цалкам Лукашенко тут задаволіў. Бо любы транзіт і любыя перамены гэта, канешне, рызыкі. І вось ужо узгадывалі зараз пра казахстанскі варыянт. Ну, відавочна, што для Беларусі гэта, канешне, немагчыма наўпрост экстрапаляваць, і нават не толькі таму, што іншая краіна, іншая палітычная сістэма, а таму, што ўсё ж такі Назарбаев сыходзіў, па-першае, калі сам хацеў, а не пад прымусам, і, па-другое, у цалкам нармальным міжнародным і эканамічным становішчы. У Лукашэнкі нічога гэтага няма, але нават у Назарбаева, памятна, былі праблемы, у яго дачкі, у яго праемніка, таму гэты варыянт таксама не ёсць ідэальным для Лукашэнкі. Таму ён спрабуе знайсці нейкі сабе такі перпетум мобіле палітычны, але яго ж няма.
Як ён і казаў, некалькі такіх выказванняў, якія даволі красамоўна паказваюць ягонае стаўленне. Першае, што прэзідэнтам не становяцца, прэзідэнтам не нараджаюць, толькі нараджаюцца. Маўляў, вот я такім нарадзіўся, а такіх іншых больш няма. Яшчэ ён гаварыў, што вось такая канстытуцыя, да, многа правоў і паўнамоцтваў у прэзідэнта, а што калі аддаць это в іншыя рукі? Немагчыма, што ж гэты іншы чалавек з Беларусі наробіць? Мы уже пакідаем баку, што сам Лукашенко з Беларусі нарабіў. Ну вось ён лічыць, што, маўляў, іншаму такую ўладу немагчыма даць. Гэта працяг вашай думкі, што ён не бачыць такой канфігурацыі, ён пакуль не разумее, як во што можна это пераўтварыць. Это першае, а другое, ён просто нікому не давярае. Конечно, і зрэшты было б досыць дзіўна, калі б такі палітычна, в прынцыпе, дасведчаны чалавек, як Лукашенко, камусьці давяраў і лічыў, што нехта на ягоным месцы з гэтай канстытуцыі, з ягонымі паўнамоцтвамі, што гэты чалавек будзе цалкам для Лукашэнкі бяспечны, і што чалавека на такой пасадзе нехта можа звонку кантраляваць. Гэта, зрэшты, добрая адказвасць для ўсіх тых, хто лічыць, што Лукашенко кантралююць сілавікі, ФСБ, Крэмль, нехта яшчэ. Ну вось просто Лукашенко добра ведае. Калі б яго лёгка нехта кантраляваў, ён бы ведаў, якім механізмам, зрэшты, скарыстацца. Але няма такога механізма, і на чалавека з такімі паўнамоцтвамі ціснуць цяжка. І Лукашенко бачыць, як ён дзесятгоддзямі верціцца нават пад ціскам Расіі. Таму ён разумее, што такую канстытуцыю якому іншаму аддаваць небяспечна, і адпаведна, калі транзіт, то і калі Лукашенко будзе не на пасадзе прэзідэнта, а на некай іншай, то трэба пераразмяркоўваць паўнамоцтвы неяк паміж прэзідэнтам, парламентам, беларускім народным сходам, нечым яшчэ. І вядома, што любая такая мадэль, яна рызыкуе прывесці да дысбалансаў у сістэме і, зрэшты, да яе абранання. І, канешне, Лукашенко нікому не давярае, Лукашенко гэта сцэнара баіцца, і выглядае, што калі такія змены адбудуцца, то сцэнар змены сістэмы насамрэч досыць верагодны. І нават гэта яшчэ не значыць, што сістэма стане дэмакратычнай, але для Лукашенкі што не важна, она стане дэмакратычнай, там ці яшчэ больш аўтарытарнай, калі яна будзе не яго, гэта для яго галоўная праблема. І гэта цалкам рэалістычны рызык. Гэта цікавы момант. Вось недавно даследаванне інстытута, які вы прадстаўляеце, БІС, было па многіх рэчах, і сярод іншага вот ступень беларускага аўтарытарызму, нават непараўнальная з многімі таталітарнымі краінамі. Там ёсць сістэма, там в іншых краінах ёсць войска, в іншых краінах ёсць там нейкая сямейнасць, а вот Беларусь усё трымаецца на канкрэтна адной асобе. І менавіта пры замене гэтай асобы, гэтага прозвішча, сапраўды сістэма, ну нават калі самы выбраны ім пераемнік прыйдзе, сістэма не захаваецца. Многія людзі гэта не разумеюць, калі кажуць, вось замест Лукашэнкі будзе іншы Лукашенко. Гэта немагчыма пры той ступені аўтарытарнасці, пры той шлейфе, пры той гісторыі, які ёсць у этой аўтарытарнай улады. Сапраўды, і мне здаецца, тут нават галоўная праблема там не ў ступені аўтарытарнасці ці жорсткасці, там ўсё ж такі, якія б не былі там сённяшнія часы ў Беларусі, там можна згадаць размах сталінскіх рэпрэсій. Але мы бачым, што калі Сталін сышоў, прычым сышоў незапланавана, не маючы сцэнара транзіта, памёр, але сістэма савецкая ніяк не абрынулася. Бо за Сталіном была номенклатура, у номенклатуры была партыя з партыйнай ейнай структурай, яна таксама абапіралася і на міжнародныя рэсурсы, на нейкія там сяброўскія краіны, гэтак далей. То была структура па-за адной асобай. У Беларусі гэтага сапраўды няма. І гэта тое, што пакуль Лукашенко пры ўладзе, робіць яго моцным, бо ягоныя праціўнікі знутры элітаў, яны баяцца нешта мяняць, бо яны разумеюць, што партыі няма, рызыкі, што сістэма ў ейным цяперашнім выглядзе не захаваецца, і яны ўвесь свой уплыў згубяць. Гэта рызыкі досыць вялікія, і таму пакуль Лукашенко пры ўладзе, гэта дапамагае яму захоўваць еднасць эліт. Але, канешне, як толькі пачнецца нейкі транзіт, і як толькі абвастраюцца для яго рызыкі, гэта становіцца выпрабаваннем, бо калі гэты транзіт пачнецца, а сістэма не збудаваная, сістэма гэта ўсё ж такі менавіта персаналісцкі аўтарытарызм, то вялікія рызыкі, што ўсё пойдзе не па плане Лукашэнкі, і пачнуцца унутрыпалітычныя гульні, пачнуцца змены, любы пераемнік пачне перацягваць коўдру на сабе, а заўсёды, калі пачнецца некая барацьба ўнутры элітаў, гэта проста непазбежна скончыцца тым, што розныя гульцы ў элітах пачнуць ставіць на розных, хто мог бы іх падтрымаць. Нехта будзе ставіць на Расію, а нехта відавочна на Захад, на прадэмакратычную апазіцыю, проста таму, што гэта такая палітычная гульня, дыверсіфікацыя. І тым чынам сістэма вяліка можа абрынуцца. І таму так для Лукашэнкі цяпер вось гэтыя фактары, якія раней дазвалялі яму быць моцным адзіным, цяпер у выпадку, калі палітычны крызіс, калі ён думае пра транзіт, пра ягоную мадэль,
цяпер гэтыя фактары акурат граюць супраць яго. Вы згадалі ўжо не раз, што ён прымаў гэта рашэнне пад ціскам абставінаў, а менавіта это перш за ўсё ціск таго народнага недаверу, які праявіўся падчас выбараў і пасля выбарчых пратэстах. Ціск фактычна ўнутранай нелегітымнасці, якую як бы Лукашенко хацеў ігнараваць, ён не можа не заўважаць. Ну і плюс ціск Расіі, пра што шмат казалі пасля там першых сустрэчаў Пуціна Лукашэнкі в Сочи ў 2020 годзе. Але апошнім час, уже 5 сустрэч прайшло ў 2021 годзе, нешта Расія не узгадвае пра канстытуцыйную рэформу. Вы лічыце, што яна зняла гэта пытанне з парадку дня, ці на самой справе там в тых перамовах, пра якія мы не ведаем, гэта шмат абмяркоўваецца, а для публікі вырашылі ўжо публічна на яго не ціснуць? Ну, мне здаецца, вядома, Расія пралічвае розныя варыянты, і вось гэтыя ўсе сцэнары магчымых зменаў пры транзіце, пра якія мы зараз сказалі, вядома, Расія глядзіць на ўсё гэта праз сваю оптыку і бачыць, што калі б у Беларусі, напрыклад, пачала развівацца партыйная сістэма, было больш паўнамоцтваў парламенту, то гэта дазволіла Расіі мець нейкіх пэўных сваіх палітыкаў, прарасійскія партыі, якія мелі пэўны ўплыў, ды што хаваць нават у самым дэмакратычна абраным парламенце беларускім, напэўна, 20-30%, тыя ці іншыя больш ці менш, але прарасійскія сілы будуць мець, проста згодна з сацыялогіяй, і гэта як бы нармальна, гэта трэба разумець, гэта рэчэй. Ну, ўжо тым болей, калі Расія пацягне сваіх паліттэхнолагаў і спрабуе гэтым гуляць. Гэта, вядома, не гарантуе Расіі ніякіх выйгрышаў, але гэта, прынамсі, магчымасць палітычная. Таму, канечне, Расія была б зацікаўлена, каб гэты транзіт праходзіў менавіта з пашырэннем паўнамоцтваў парламента і развіццём партыйнай сістэмы. Але адна справа, у чым Расія была б зацікаўленая, а іншая справа, наколькі яна гатовая гэта працістваць, наколькі гэта прынцыпова. Бо, як мы бачым, нават пры парламенцкай сістэме, нават пры расійскіх партыях там, ну, гэта ж аніяк не гарантуе, што там Беларусь будзе цалкам Расіяй кантралявана, ці прынамсі яна будзе заставацца ў той сітуацыі, якая вось там была у 2019 годзе пры Лукашэнку. Нават гэта гарантыі няма, таму для Расія, канешне, была б не супраць скарыстацца такім варыянтам. Але, тым не меней, мы ўсё ж таки бачым, што Расія звычайна Расія рэагуе неяк моцна і пачынае прыціскаць толькі калі бачыць для сабе некую такую непасрэдную пагрозу, напрыклад, як было ў кейсе Украіны, калі Расія палічыла, што курс на ўстраенне ЕС, у НАТО гэта рэальная небяспека і трэба замарожаным канфліктам фактычна не дазволіць Украіне гэта зрабіць. Іншая справа, калі як у кейсе Арменіі Расія рэагуе больш павольна і працуе з пераможцам. І сам, напэўна, галоўны фактор – гэта, уласна, беларускі народ. Калі вы казалі пра рэферэндум, пра то, што там Ермошына все адпрацавана гадамі, але гэтая ж сістэма дала моцную трэшчыну тады, ў 2020 годзе, ў жніўні, і цяпер любыя выбары, рэферэндум для сістэмы – гэта вялікі стрэс. Лукашенко са страхам баіцца, што гэта будзе падстава для людзей зноў вернуцца на вуліцы. У нас каля 2 хвілін, 1,5 хвіліны. Адкажыце, калі ласка, па-вашаму, наколькі вось ён разумее гэта і наколькі сам беларускі народ вось будзе гатовы, ці будзе гэтай магчымы рэферэндум па канстытуцыі штуршком да той самай новай хвалі, якую многія чакаюць, многія прадказваюць, і якая пакуль у 2021 годзе не было? Конечно, любая электаральная кампанія для любога палітычнага рэжыму гэта выпрабаванне, нават для самых аўтарытарных, нават дзе ўсё быццам бы кантралявана. І 2020 год у Беларусі гэта выдатна прадэманстраваў. Таму, канешне, любы рэферэндум гэта будзе пэўны такі пэўна спроба баланса паміж тым, каб з аднаго боку ўсё праходзіла ўсё ж таки больш-менш неяк так прыгожа і прынамсі назіраліся звонку нейкія ўсё ж таки дэмакратычныя працэдуры, каб яны выконваліся, а па-другое, каб максімальна проста ўсё залагодзіць, каб не праходзіла нейкай кампаніі, не было магчымасцяў для агітацыі, для камунікацыі з людзьмі. І таму сістэма будзе шукаць нейкі вось гэты шлях. Незразумела пакуль, які ён будзе. Памятаю, пасля выбараў 2020 года мы з Валерыяй Касцюговай, якая цяпер, на жаль, за кратамі, разважалі пра тое, што немагчыма проста ў цяперашніх умовах Лукашэнкі правесці ні адны выбары, ні адну электаральную кампанію. Канешне, з тых часоў прайшло значна болей рэпрэсій, і цяпер сітуацыя адчуваецца быццам больш кантраляванай, але можна згадаць, што ў 2020 годзе Лукашенко таксама лічыў, што ўсё кантралявана. І мы пабачылі тое, што пабачылі. Таму, канешне, ніякіх гарантый для Лукашэнкі тут няма, і рэферэндум гэта таксама для яго моцны выклік. Лукашенко не ведае, як пройдзе, ці будуць пратэсты. І, зрэшты, яшчэ адна нагода для Лукашэнкі гэта ўсё адкладаць. Бо, канешне, ён гэтага баіцца, як бы не хаваў, але ён пабачыў зараз моцную хвалю народнага гнева і разумее, што гэта ўсё хоць паціснуць рэпрэсіямі,
але заўсёды можа з'явіцца. І, канечне, рэферэндум можа стаць такім штуршком. Дзякуй, Вадзім Мажэйка. Канешне, Александр Лукашенко можа будаваць любыя планы наконт транзіту сваёй улады, але галоўнае слова наконт згоды ці не гэтых планаў скажа беларускі народ. Гэта была праграма «Размова». З вами быў ведучы Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.